У канцы 20-го стагоддзя наша маладая краіна упершыню паспрабавала ацэніць маштаб усёй архітэктурнай спадчыны, што пакінула нам гісторыя. Не сакрэт, большасць старажытных помнікаў, што наогул дайшлі да нашага часу, знаходзяцца ў кепскім стане. Яны разбураюцца, і галоўны чыннік іхнай праблемы – вада, сонца, паветра і адсутнасць сродкаў. Аднак апошнімі гадамі было зроблена шмат спробаў па аднаўленню помнікаў старасветчыны. Сапраўды, нашы гарады сталі выглядаць лепей. Полацак, Віцебск, Магілёў. Рэстаўруюцца замкі ў Міры, Нясвіжы, Лідзе. Пра Беларусь загаварылі як пра краіну сярэднявечных замкаў. Так у чым адметнасць і унікальнасць нашых замкаў? Хто і з якой мэтай іх будаваў і якое значэнне яны мелі ў часы старажытнай Літвы. Пра гэта глядзіце ў нашай перадачы «Лабірынты. Мураваныя замкі старажытнай Літвы». За апошнія 20 гадоў жыхары нашай краіны ўжо паспелі прызвычаіцца да такіх словаў, як рыцарскі замак, сармацкі партрэт. А яшчэ нядаўна гістарычнае мінулае было ад нас схавана. Здавалася, рыцарскі эпас чэрпаў натхнення адно ў подзвігах еўрапейцаў, англічан, французаў ды немцаў. Немцами называли всех нерусских наших соседей на Заходе. Это разные города, державы, территории по всему Балтийскому морю, ганзейские города и так до полночной Италии. И история этих стосунков не завсёды зводилася до войнаў. Были и мирные перамовы, были и гандлёвыя, культурныя повязі шчыльныя. И трэба зазначыць, што калі князь Вітаўт уцёк з Крэўскага замка, ён уцёк у Прусію, дзе знайшоў сабе саюзнікаў. Мураваныя замкі, якія ўваходзілі ў лінію супрацькрыжацкай абароны, пачалі будавацца ў 14 стагоддзі. Нельга сказаць, што да пачатку нямецкай агрэсіі продкі беларусаў не мелі абарончых будынкаў з камяню. На беларускіх землях ужо існавала практыка мураванага дойлідства. Да прыкладу, прыгадаем замкавыя муры Гародні канца 12 стагоддзя. Самый стары пласт, які знойдзены там культурна на тэрыторыі замка, адносіцца ажно да 11 стагоддзя. Ведама, што напрыканцы 12-13 стагоддзя там існавалі немалыя мураваныя будынкі, гэта іх так званая ніжняя царква. Это была такая магутная фартэцыя,
старажытна-руская, якая в сваю чаргу паслужыла немалой ступені як фарпост валынскага княства, і валыняне немало зрабілі да ўмацавання гэтага замка, гэтай старой горадні. У 13 стагоддзі шырока будаваліся аўтаномныя вежы, гэтак званага валынскага тыпу, з якіх спадручна было весці кругавы абстрэл. Сляды іх мы знаходзім у той жа гародні, а яшчэ Берасці, Тураве, Наваградку і, вядома, слаўным Камянцы. Камянецкая вежа – сімвал не толькі паўднёва-заходняй часткі Беларусі, але і ўсёй усходняй Еўропы. Нягледзячы на свой даўні век, ёй больш за 7 стагоддзяў, вежа цудам збераглася і знаходзіцца непадалёк ад сучаснага Брэста. Вежа цалкам збудаваная з цэглы, і гэта робіць яе унікальнай. Цвярдыню ўзвёў дойлід Алекса па загадзе валынскага князя Уладзіміра Васількавіча амаль за 100 гадоў да ўключэння прылеглых земляў у склад Вялікага княства Літоўскага. Будаўніцтва мураваных замкаў справа надзвычай складаная, якая магла расцягнуцца на дзесяцігоддзі. Іншая справа – драўляныя замкі. Яны будаваліся і аднаўляліся на працягу 1 года. Цягам 13 і 14 стагоддзяў менавіта замкі з дрэва прынялі на сябе галоўны ўдар нямецкай экспансіі супраць нашай дзяржавы. З пункту гледжання кіраўніцтва нямецкага ордэна крыжакі мелі на тое сур'ёзныя падставы. Амаль усё насельніцтва Вялікага княства Літоўскага вызнавала тады паганскую веру. Ордэн быў перакананы, што жыхары княства падлягалі хрышчэнню. Галоўным аб'ектам нападаў была Жамойць. Яна займала заходнюю частку Вялікага княства Літоўскага. Некалькі разоў бараніліся ад нападу крыжакаў Новагародак і Гародня. Малавядомы факт, але насупраць старога гарадзенскага замка на Занемані Вітаўт нават дазволіў пабудаваць крыжакам уласны крыжацкі замак. І там быў на Занёмані, насупраць нашага старога гарадзенскага замка, нямецкі крыжацкі замак, але нядоўга. Калі Вітаўт ўсё ж такі сабраў сілы для разгрома тэўтонскага ордэна, гэты замак быў зруйнаваны, а стары гарадзенскі замак атрымаў магутнае развіццё, былі ўзведзены 4 вялікія вежы, замак набыў салідны, вялікі гатычны выгляд і быў пабудаваны той першы палац, дзе і княжыў князь Вітаўт. У другой палове 13-го, пачатку 14 стагоддзяў баявыя дзеянні цягнуліся бесперапынна. Драўляныя замкі Літвы зведалі дзесяткі аблогаў і разарэнняў.
якія чынілі нямецкія рыцары. Адным з магутнейшых цэнтраў, ля якога часта прыпыняліся рэйды ордэна, была Кернава. Пра яе мы ўзгадвалі ў адной з нашых мінулых перадач. Нягледзячы на тое, што дрэва заўсёды лічылася выдатным матэрыялам для стварэння дамоў і ўмацаваных паселішчаў, гісторыя аблогаў і бітваў 14 стагоддзя паказалі, што супрацьстаяць сілам нямецкага ордэна драўляныя замкі ўжо не маглі. Неабходна было палепшыць непрыступнасць умацаванняў, што можна было зрабіць, збудаваўшы мураваны замак. Такім чынам, мураваныя замкі, што паўсталі на працягу 14 стагоддзя, утваралі своеасаблівы цэнтр старажытнай Літвы. Усе яны выконвалі важную адміністратыўную і абарончую ролю. Цвярдыні ўваходзілі ў лінію супраць крыжацкай абароны, што расцягнулася на дзесяткі і нават сотні кіламетраў. І адзін з першых князёў, хто пачаў узводзіць на сваёй зямлі каменныя замкі, стаў славуты гаспадар Літвы, заснавальнік Вільні, вялікі князь Гедзімін. Будаўніцтва мураваных замкаў, распачатае пры Гедзіміне з вялікім размахам, мела для нашай дзяржавы велізарнае значэнне. Вырашаліся не проста вынікі чарговай вайны з ордэнам, справа ішла пра існаванне дзяржавы. Вядома, што не Гедзімін распачаў і не ён скончыў будаўніцтва мураваных замкаў. Але менавіта пры ягоным кіраванні замкавая абарона Літвы уяўляла сабой дзеючую сістэму. Гэта адыграла немалую ролю ў пашырэнні тэрыторыі Вялікага княства. Панаванне Гедзіміна пачалося ў прамежку 1315-17 гадоў, калі аб'ектам нападу тэўтонскага ордэна стаў замак Гедзімін, названы ў гонар свайго заснавальніка. Цяпер ён знаходзіцца на тэрыторыі сучаснай Літвы. Нягледзячы на тое, што ў свядомасці некаторай часткі беларусаў сярэднявечная Літва ўсё яшчэ атаясамліваецца з сённяшняй Літвой, большасць ужо ведае, што да старажытнай літоўскай дзяржавы належалі не толькі этнічна літувіцкія землі, але і беларускія, якія складалі яе асноўную частку. Паданне літоўскіх летапісаў гавораць аб перамяшчэнні сталіцы дзяржавы з Кернавы ў Трокі, а з Трокаў у Вільню. Аднойчы Гедзімін упаляваў на высокай гары Тура, пасля чаго князь убачыў сон, які паганскі вяшчун патлумачыў як знак збудаваць на гэтым месцы горад, што і было зроблена ў першай чвэрці 14 стагоддзя.
Першай была збудавана магутная вежа на ўсходнім баку замкавай гары, якая пазней атрымала назву вежа Гедзіміна. Пісьмовыя крыніцы 14 стагоддзя узгадваюць яшчэ так званую Крывую гару, на якой месціўся горад Крывы замак. У пачатку свайго кіравання Гедзімін утварыў у Вялікім княстве самастойную літоўскую праваслаўную мітраполію. Яе цэнтр знаходзіўся ў Новагародку, а мітрапаліт Феафіл падпарадкоўваўся непасрэдна патрыярху Канстанцінопаля. Перадусім адметнасць Навагарадка палягае на тым, што ён не стаіць на вялікай рацэ. Шмат у чым это перадвызначыла спецыфіку яго будавання. З аднаго боку натуральны ландшафт даваў абарону, высока пастаўленыя горы, а з другого боку не было доступу наўпрост да вады. І адной з першых задачаў пры будаўніцтве этого замка быў калодзеж над крыніцаю. Так званая калодзежная вежа была пастаўлена на адной з крынічак, якія білі з гэтых навагарадскіх пагоркаў. У 13 стагоддзі была пабудавана надбрамная вежа, рэшты якой шматкроць былі перабудаваны і ўрэшце рэшт зруйнаваны ў 1999 годзе, то бок зусім нядаўна. А на саміх гарах былі пастаўлены славутая шчытоўка, якая ацалела да нашых дзён, касцельная вежа і гэтак далей. Адначасова вялікі князь імкнуўся нармалізаваць стасункі і з каталіцкім захадам. Праз Рыгу ён звярнуўся з шэрагам лістоў да рымскай курыі з намерам прыняць каталіцтва. У гэтых лістах Гедзімін, тытулаваны як кароль Літвы і Русі, уладар і князь Жамойці, запрашаў у сваю дзяржаву манахаў і майстроў розных спецыяльнасцей, гарантаваў ім розныя прывілеі. Такая палітыка сапраўды на некаторы час прынесла мір у нашай землі. Межы Вялікае княства і Лівонскага ордэна абвяшчаліся адкрытымі для гандлю. Аднак адносіны з Тэўтонскім ордэнам на прускай мяжы заставаліся варожымі. Здавалася, вялікі князь зрабіў усё для росквіту сваёй дзяржавы. Аднак, пасля ўмяшальніцтва ў канфлікт паміж рыжскім магістратам і лівонскім ордэнам, крыжакі аднавілі свае паходы на землю Вялікага княства. Адным з першых мураваных замкаў, што трапляў на шляху нямецкіх рыцараў, быў замак у Коўні. Пра пачатак ягонага будаўніцтва у гісторыкаў няма адзінадушша. Па адной з версіяў гэта магло адбыцца яшчэ ў сярэдзіне 13 стагоддзя. Аднак даследчыкі схіляюцца да больш позняга часу, другой паловы 14 стагоддзя. Цвярдыня была пабудавана на ўзор гэтак званых замкаў-кастэляў, папулярных на той час у заходняй Еўропе. Існуе вялікая верагоднасць таго, што ў будаўніцтве кастэляў бралі ўдзел нямецкія майстры,
якія прыехалі ў дзяржаву па запрашэнні Гедзіміна. Верагодна, замкі ў Крэве, Лідзе і Медніках паўсталі пад наглядам майстроў нямецкага ордэна. Цікавым падаецца той факт, што некаторыя рысы гэтых замкаў сведчаць аб недастатковай дасведчанасці дойлідаў. Тэрмін паходзіць ад рымскага кастэлум. Так называліся старажытныя ўмацаванні ў рымскай імперіі легіянераў, якія выяўлялі сабой просты чатырохкутнік з двумя вежамі, абнесенымі дадаткова ровам з вадой. Гэты тып быў вядомы ў старажытнай рымскай імперіі як такі часовы форт для легіёна. В сваю чаргу з Рыма гэты тып патрапіў на Блізкі ўсход і апынуўся вельмі прыдатным для арабскіх фартыфікатараў у часы росквіта арабскай цывілізацыі эпохі халіфатаў. Самы просты абарончы тып 4 муры, за якімі меліся укрыцца ваяры. І вежа прызначана адна для рэзідэнцыі правадыра і адна вежа для варты і арсеналу. В сваю чаргу, з арабскага ўсходу гэты тып замкаў праз Сіцылію і паўднёвую Італію патрапіў на поўнач Еўропы, у нямецкія землі і атрымаў у заходнееўрапейскай тэрміналогіі тэрмін штауфенскія замкі ад імя імператара свяшчэннай рымскай імперіі германскай нацыі фон Штауфена. На думку літоўскага гісторыка Жалнеруса, узвядзенне замка ў Коўне пачалося ў 1361 годзе, калі дзяржавай правіў сын Гедзіміна, вялікі князь Альгерд. Праўда, на той час фактычным гаспадаром гэтых земляў быў брат Альгерда, Кейстут. Кастэль была дакладна дапасавана да асаблівасцяў рэльефу. Чатырохвугольны замак не меў вежаў і быў складзены з палявых валуноў, пакладзеных на вапна-пясчанай рошчыне. Для муравання архітэктурных канструкцый выкарыстоўвалася цэгла. На працягу дзесяцігоддзяў замак часта пераходзіў з рук у рукі, і толькі пасля Грунвальдскай бітвы 1410 года ён надоўга перайшоў пад уладу Вялікага княства. З 16 стагоддзя Коўна значны рамесны і гандлёвы цэнтр. Тут будавалі караблі, выраблялі паперу, адлівалі званы і гарматы. Вакол паўднёва-заходняй вежы прыбудавалі так званую бастэю з баявымі пазіцыямі для гармат. Ковенскі замак, як і большасць кастэляў Еўропы, быў значна мадэрнізаваны. Гэта яркі прыклад эвалюцыі замка ад гатычнага збудавання да інжынернай сістэмы артылерыйскай фартыфікацыі эпохі Рэнесансу. У сярэдзіне 17 стагоддзя у выніку вялікага пажару замак быў разбураны і ўжо больш не аднаўляўся. Такім чынам, мураваныя замкі, што ўзніклі на працягу 14-го, першай паловы 15 стагоддзяў, даволі паспяхова спраўляліся са сваёй галоўнай задачай – абаронай земляў Вялікага княства Літоўскага і яго жыхароў.
А вось адметнасць мураваных замкаў у Медніках, Лідзе і Крэве палягае ў тым, што яны захавалі свой архаічны тып. У гісторыі абарончай архітэктуры гэта унікальны выпадак. Атрымліваецца, што нашыя замкі маюць не толькі гістарычную каштоўнасць, як помнік фартыфікацыі, які быў уключаны ў адну сістэму абароны. Нашыя замкі, бадай адзіныя замкі кастэлі ў Еўропе, што захавалі свой першасны гатычны выгляд. Аднак пра гэта мы раскажам у наступнай серыі лабірынтаў «Мураваныя замкі старажытнай Літвы».